Уладзіміра Караткевіча «Гервасіва ліваха» у апавяданні «Ладдзя роспачы». Ён спяваў гэтую песню, эта песня сумная такая, таму што ён песню гэтую спяваў перад тым, як сесці гуляць у шахматы з самой смерцю. І ён не ведаў, які будзе ягоны лёс і чым скончыцца гэтая гульня і што будзе далей. Але лёс склаўся так, што ён падтасаваў шахматы, ён выйграў, значыць, гэтую партыю і як бы дапамог і сабе, застаўся жыць, і дапамог сваім сябрам. І гэта гісторыя мне нагадвае, гісторыя Гервасіва лівахі, гэтага героя, нагадвае цяперашнюю сітуацыю, якая ў Брэсце. Тут жа ёсць, відаць, і тут ёсць в зале гэтай змагары з заводам. Яны ўжо 1,5 гады змагаюцца, і таксама невядома, чым гэта скончыцца, але вядома чым. Так што, як усе цудоўныя казкі, апавяданні скончваюцца вельмі цудоўна. Таму гэтая песня, которую спяваў Гервасіва ліваха, я прысвячаю гэтым людзям, за которымі мы сочым у Мінску. Я думаю, уся Беларусь сочыць, таму што гэта вельмі правільна, абараняць сваю зямлю, і так же, як і рабіў Гервасіва ліваха. Так што прысвячаецца вам. Дробненький дождик скаче лятина, где червонеє кветка шипшина, где червонеє кветка шипшина, кветку шипшина.